Жахлівы дзень. Памёр Алесь Пушкін, вядомы беларускі мастак, палітвязень. Вечная памяць. Паводле інфармацыі радыё «Свабода», Алеся Пушкіна прывезлі ў непрытомным стане ў шпіталь хуткай дапамогі ў горадні. Падчас аперацыі сэрца спынілася. Раней мастак скардзіўся на боль нырак. Вядома, што ён за кароткі час схуднеў на 20 кілаграмаў, а ў калоніі «Воўчыя норы» з яго здзекваліся за беларускую мову. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Віталд Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. У зняволенні памёр мастак Алесь Пушкін. З турмы яго даставілі ў рэанімацыю, а рэжым нічога не тлумачыць. Як беларусы сёння гэта все спрымаюць, потому что забіты был Вітольд Ашурак, Николай Климович. Теперь Алесь Пушкин, это может быть только вершиня айсберга того, что мы ведаем. Саміт НАТО. Святлана Ціхановская жадае стварыць кансультатыўную групу Беларусі і Паўночна-Атлантычнага альянсу. Каб наши эксперты, наши аналітыкі маглі удзельнічаць у перамовах з прадстаўнікамі краін НАТО. Выціснулі за мяжу, незаконна асудзілі, а цяпер будуць пазбаўляць грамадзянства. Уступіў у сілу лукашэнкаўскі дакумент супраць так званых экстрэмістаў. Показать, что, маўляў, мы скрэсліваем гэтых людзей просто з Беларусі, з беларускай гісторыі, з беларускай нацыі. У рэанімацыі пры нявысветленых абставінах памёр палітзняволены мастак Алесь Пушкін. Яму было 57 гадоў. Палітвязня на 5 гадоў калоніі асудзілі Алена Шылько, потым яшчэ раз суддзя Александр Кірыловіч перавёў яго на турэмны рэжым, а палітычную крымінальную справу вёў пракурор Александр Кароль, які атрымаў з рук узурпатара ўзнагароду за працоўныя заслугі. Пракурор адмовіўся сёння каментаваць журналістам, ці адчувае ён нешта з нагоды смерці палітвязня. Алесь вельмі шмат паспеў зрабіць за сваё жыццё для Беларусі. Але ж я хацела падкрэсліць, што он был яшчэ і геніяльны мастак, бо его творы сапраўды кацірваліся. Это просто страшная трагедія. Алесь Пушкін – адзін з найбольш вядомых беларускіх мастакоў, жывапісец, нонканфарміст, тэатральны мастак, арт-куратар, рэстаўратар. Летась у сакавіку яго асудзілі на 5 гадоў зняволення ў калоніі строгага рэжыму. Падчас закрытага працэсу мастак парэзаў сабе жывот на знак пратэсту. Яго абвінавачвалі ў здзеку з дзяржаўных сімвалаў ды распальванні варожасці. Падставаю для абвінавачванняў паслужылі нібыта карціны з цыклу «Беларускі супрасіў» і перформанс, які ён правёў ва ўкраіне. У Кіеве Алесь Пушкін ужо ведаў, што на яго завялі крымінальную справу, але ўсё роўна вярнуўся ў Беларусь. Затрымалі яго ў сакавіку 21 года ў вёсцы Жылічы Кіраўскага раёну. Гэтак званыя сілавікі вынеслі яго з царквы, дзе Алесь Пушкін працаваў на рэстаўрацыі. Алесь Пушкін ладзіў публічныя акцыі, яшчэ будучы студэнтам, між іншым на першым святкаванні Дня волі ў Менску ў 1989 годзе, а ўпершыню стаўся фігурантам адміністратыўнай справы ў 1988 годзе за ўдзел у мітынгу на Дзяды. Гучны перформанс Алеся Пушкіна адбыўся ў 1999 годзе. Мастак вываліў ля будынку адміністрацыі прэзідэнта тачку гною і праткнуў віламі партрэт Лукашэнкі, у якога закончыўся прэзідэнцкі тэрмін. Рада БНР назвала смерць Алеся Пушкіна палітычным забойствам. Святлана Ціхановская ў сваім твітары адзначыла, што мастак – гэта чарговая трагічная ахвяра рэжыму Лукашэнкі. Акцыі памяці Алеся Пушкіна, які пры нявысветленых абставінах памёр у рэанімацыі, адбываюцца ў Вільні, Беластоку, Берліне. Цяпер на момант пераносімся ў Варшаву. Да іншай тэмы. Чальцоў НАТО будзе 32. Швецыя далучаецца да альянсу. Такое рашэнне прынялі сёння. Ці хутка блок пашырыцца да 33 удзельнікаў, і калі ў яго нарэшце ўвойдзе Украіна. Пра гэта з сустрэчы кіраўнікоў дзяржаваў Паўночна-Атлантычнага альянсу ў Вільні
распавядзе Александр Папко. Алесь, вітаю цябе і адразу перадаю табе слова. Вітаю, Вітаўт, вітаю, шаноўныя сябры. Так, сапраўды, Швецыя стане 32-м чальцом Паўночна-Атлантычнага альянсу. Гэта галоўная і даволі нечаканая навіна гэтага саміту. Цэлы год Турэччына блакавала ўступленне Швецыі ў альянс і учора ўвечары пасля перамоваў раптоўна зняла сваё вета. Вось як гэта пракаментаваў сёння генеральны сакратар альянсу Йенс Столтенберг. Кіраўнікі дзяржаваў і ўрадаў НАТО прынялі важныя рашэнні ў крытычны для нашай бяспекі момант. Мы вітаем Фінляндыю ў якасці паўнапраўнага сябра альянсу і з нецярплівасцю чакаем магчымасць вітаць Швецыю ў якасці паўнапраўнага сябра альянсу на аснове пагаднення, якога мы дасягнулі мінулую ноччу з прэзідэнтам Эрдаганам і прэм'ер-міністрам Крысташынам. Таксама ўлады Турэччыны дазволілі краінам альянсу падпісаць планы абароны. Гэтыя планы непасрэдна датычаць нашага рэгіёну. Прыватнасці яны дазволяць арганізаваць абарону балтыйскіх краінаў і асабліва адрэзку мяжы паміж Беларусю і Калінінградам, расійскім Калінінградам, гэтак званым сувальскім калідорам. Вось як гэтую падзею апісаў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Belarus really becomes an issue. Беларусь становіцца рэальнаю праблемаю. Гэта ўжо не тая Беларусь, што была ў 2020 годзе. Не трэба ілюзіяў. Гэтая краіна больш не мае незалежнасці. Гэта цяпер яшчэ адна губерня Расійскай Федэрацыі. Беларуская тэрыторыя аддадзеная ў поўнае распараджэнне расійскім узброеным сілам, каб планаваць аперацыі супраць Украіны. Апошнія заявы аб тым, што тактычная ядравая зброя будзе прывезеная і разгорнутая на беларускай тэрыторыі, ужо на стадыі рэалізацыі. І цяпер ужо толькі пытанне часу, калі яны завершаць гэты працэс. Йенс Столтенберг у сваю чаргу падкрэсліў, што у адрозненні, нягледзячы на заявы Лукашэнкі і Пуціна, ані вагнераўскіх наймітаў, ані ядравых боепрыпасаў у Беларусі выведкі краінаў НАТО не заўважылі. Таксама Йенс Столтенберг літаральна гадзіну таму акрэсліў 3 асноўныя умовы, якія павінна выканаць Украіна, каб далучыцца да альянсу. Па-першае, яна павінна мець арміі, якія маглі ўзаемадзеяць з войскамі краінаў НАТО, і ў гэтым альянс вельмі моцна дапамагае Украіне. Па-другое, Украіна павінна запэўніць добрае дзяржаўнае кіраванне і адсутнасць карупцыі. І па-трэцяе, самае галоўнае, Украіна павінна перамагчы ў вайне. Вось як гэтыя умовы нам растлумачыў прэм'ер-міністр Нідерландаў Марк Рутте. Ва ўкраіне ўсё яшчэ ідзе вайна, так што цяпер гэта малаімаверна, але тое, што трэба цяпер зрабіць, пераканацца, што Украіна цалкам гатовая з гледзяча стандартаў, каб яна магла лёгка ўступіць у НАТО, каб падраздзяленні украінскага войска маглі лёгка ўзаемадзеяць з падраздзяленнямі альянсу. Гэта, вядома, будзе вельмі спрыяць будучаму сяброўству. І дыскусія пра час і ўмовы далучэння Украіны да альянсу працягнецца заўтра. Генеральны сакратар альянсу Йенс Столтенберг, а таксама прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі пасля перамоваў правядуць адмысловую прэс-канферэнцыю. Студыя. Алесь, дзякуй табе за гэтую інфармацыю. З намі на сувязі быў наш карэспандэнт Александр Папко, які працуе на саміце НАТО ў Вільні. А тым часам у Беларусі чарговае вайсковае вучэнні. Заяўлена, што да 14 ліпеня адпрацоўваюць дзейнасць сістэмаў сувязі. Адметна, што тэрмін вучэння часткова супадае з правядзеннем у Вільні саміту Паўночна-Атлантычнага альянсу, удзел у якім упершыню прымаюць беларускія дэмакратычныя сілы. Падрабязней пра працу ў беларускай дэлегацыі і беларускі кантэкст саміту распавядзе Уладзіслаў Корсак. Не дазволіць пуцінскай Расіі пазбавіць беларускі народ еўрапейскага выбару, пачаць супрацу з НАТО і не забывацца на злачынствы Лукашэнкі. Гэта асноўныя месаджы першага ў гісторыі удзелу беларускай дэлегацыі ў саміце Паўночна-Атлантычнага альянсу.
На чале дэлегацыі абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. Яна ў тым ліку мае намер стварыць кансультатыўную групу «Беларусь-НАТО». Каб наши эксперты, наши аналітыкі маглі удзельнічаць у перамовах з прадстаўнікамі краін НАТО, каб наша пазіцыя была агучана. Бо вельмі часта не заўжды разумеючы сітуацыю Беларусі могуць выносіцца рашэнні, якія не карэлююць з інтарэсамі саміх беларусаў. Але ж калі там прысутнічаюць беларусы, то наша пазіцыя будуць даведзены. Напярэдадні Святлана Ціханаўская прыняла ў сваім офісе дэлегацыю сенатараў ЗША. Абмяркоўвалі вызваленне палітвязняў і абарону беларускай незалежнасці. Сёння з удзелам міністраў замежных справаў шэрагу еўрапейскіх краінаў яна правяла на пляцоўцы саміту канферэнцыю «Суверэнітэт Беларусі і трансатлантычная бяспека». Запланаваная ў тым ліку сустрэча з жанчынамі-міністрамі замежных справаў і абароны краінаў НАТО. Удзел беларускай дэлегацыі ў саміце адзначыў прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда. Myślę, że to jest czytelny znak. На маю думку, гэта выразны знак, што краіны дэмакратычныя, краіны вольныя, якія ўваходзяць у паўночна-атлантычны звяз, хочуць вольнай, суверэннай, незалежнай Беларусі, ды падтрымоўваюць імкненне беларускага грамадства да таго, каб жыць менавіта ў такой дзяржаве. Думку польскага палітыка працягнулі нашыя эксперты. Гэта азначае, што без вырашэння беларускага пытання проблемы рэгіянальнай бяспекі ў рэгіёне ўсходняй Еўропы немагчымы. Беларусь тут важны элемент гэтай сістэмы бяспекі. Сімвалічна падкрэсліваецца, што Беларусь павінна быць незалежнай, што Лукашенко ён антыбеларускі дзеяч і што Беларусь не будзе пакінута ў руках Масквы. Хутчэй за ўсё будуць проста дадзены нейкі адказ на тое, што Беларусь ці Лукашенко зрабіў у апошнія месяцы. А гэта найперш два асноўныя выклікі. Магчымае размяшчэнне расійскай тактычнай ядравай зброі і наймітаў ПВК Вагнера ў Беларусі. На ўзгаданых тэмах актыўна спекулюе Лукашенко. Маўляў, нейкую частку расійскай ядравай зброі ўжо завезлі ў Беларусь. Можа, прыедуць і вагнераўцы. Сёння ж узурпатару ускосна адказаў генеральны сакратар НАТО Йенс Стольтенберг. Адказ адмоўны. Пакуль мы не бачылі разгортвання або перамяшчэння якіх-небудзь сілаў ПВК Вагнера ў Беларусі. Але вядома, мы ўважліва сочым за тым, што адбываецца. Мы не бачылі ніякіх зменаў у пазіцыі расійскага ядравага размяшчэння, якія патрабавалі якіх-небудзь зменаў з нашага боку. Але мы па-ранейшаму пільныя і гарантуем, што гатовыя абараняць кожнага саюзніка НАТО ад любой патэнцыйнай пагрозы. Відавочна, сітуацыя з бяспекай у рэгіёне хвалюе не толькі заходніх палітыкаў і суседзяў, але найперш саміх беларусаў. Шматлікія з тых, хто быў вымушаны пакінуць радзіму пасля рэпрэсіяў і пераследу рэжыму, вывешваюць у гэтыя дні нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі ў Вільні і іншых літоўскіх гарадах. Каб нагадаць НАТО і свету пра акупаваную Беларусь і прагу яе народу да вольнага жыцця ва ўласнай краіне. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Мінулай ноччу Расія запусціла па ўкраіне 28 дронаў камікадзе «Шахед». ЗСУ збілі 26. А таксама здолелі прасунуцца на поўдні і ўсходзе на некалькі кіламетраў. Пра апошнія падзеі вайны Расіі супраць Украіны распавядзе Руслан Ігнатовіч. У ваколіцах акупаванага Бярдзянску быў зліквідаваны расійскі генерал-лейтэнант Олег Цокаў. Пра гэта ў сваім тэлеграм-канале паведаміў дарадца мэра Марыуполю Пётр Андрушченка. Пазней гэтую інфармацыю пацвердзілі і розныя Z-паблікі. Цокаў займаў пасаду намесніка камандуючага паўднёвай вайсковай акругай Расіі. Каждая подобная потеря, естественно, наносит серьезный удар по морали оккупационных войск. Каждая подобная потеря широко обсуждается в Z-пабликах, провоенных телеграм-каналах. Естественно, для противника это представляет серьезную проблему, поскольку у них не так много подготовленных и мотивированных офицеров, особенно высшего звена. Удары па размяшчэнні расійскіх войскаў і камандных пунктаў у Бярдзянску пасля паведамленняў аб гібелі Цокава не спыняліся. Таксама ў дзень паведамлялі аб магутных выбухах і ў акупаваным Такмаку Запорожскай вобласці. А крыху на поўнач, непадалёк Работына, збройным сілам Украіны ўдалося прасунуцца на 2 кіламетры, зламаўшы абарону расейцаў. Маюць поспехі ЗСУ і каля Бахмуту. У ваколіцах зруйнаванага гораду было разбітае падраздзяленне чачэнцаў Ахмат.
Если бы знали, что это колонна Ахмата, то, естественно, постелили бы, допустим, ковер, красную дорожку, пропустили бы в Бахмут, может быть, там еще налили по шкалику. Ну, я это сарказм, конечно. Никто не разбирается, какая колонна идет, ее размотали артиллерийским ударом. Ну, а понятно, тех, кто спасся, естественно, убежал. Больше об Ахмате там не слышно. А тым часам міністр абароны Нямецчыны Борис Пісторіюс анансаваў перадачу дадатковага ўзбраення для Ўкраіны на суму 700 мільёнаў еўраў. Не адстае ў гэтым пытанні і Францыя. Улічваючы сітуацыю і контрнаступленне, якое вядзе Ўкраіна, я вырашыў павялічыць перадачу ўзбраення і тэхнікі і даць украінцам ракеты вялікай далёкасці, захоўваючы пры гэтым яснасць і паслядоўнасць нашай дактрыны. Гэта значыць дазволіць украінцам абараняцца на сваёй тэрыторыі. Такім чынам мы прынялі рашэнне накіраваць ва Ўкраіну новыя ракеты вялікай далёкасці. Гаворка вядзецца пра крылатыя ракеты «Скальп-ЭЖ», якія па сутнасці ёсць аналагам брытанскіх «Storm Shadow», але маюць удвая большую далёкасць палёту. Гэтыя ракеты могуць істотна змяніць сітуацыю на фронте на карысць Украіны. Мы их увидим, услышим, если не будет какого-то ограничения по их применению. То есть, как минимум, Крымский мост с десяток скальпов разнесут на молекулы. Ну, одну точку в Крымском мосту перережут его движение. Это минимум. За мінулыя сотні сілы абароны Украіны ліквідавалі 540 акупантаў, знішчылі 26 дронаў камікадзе тыпу «Шагет» з 28 запушчаных і збілі верталёт. Руслан Ігнатович, Белсад. Палітвязень Зміцер Дашкевіч не выйшаў на волю, хоць цалкам адбыў тэрмін. Супраць яго завялі чарговую крымінальную справу, гэтым разам за, цытата, «злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі папраўчай установы». І наноў арыштавалі. Пра гэта паведаміла ягоная жонка Наста Дашкевіч. У чым заключалася гэтак званае злоснае непадпарадкаванне, інфармацыі дагэтуль няма. Змітра Дашкевіча затрымалі летась 23 красавіка, учыніўшы ператрус у ягонай кватэры. Спачатку яго арыштавалі на 15 сотняў паводле адміністратыўнага артыкулу, а затым затрымалі паводле крымінальнай справы. Змітра Дашкевіча разам з жонкай абвінавацілі ва ўдзеле ў акцыі пратэсту ў жніўні 2020 года. А 14 ліпеня 2022 года ў судзе Маскоўскага раёну Менску Змітру Дашкевічу прызначылі 1,5 года калоніі, а Насці Дашкевіч 3 гады гэтак званай хатняй хіміі. Сёння Зміцер мусіў выйсці на волю. Наста прызналася, яна не ведае, што сказаць дзецям, якія з самага ранку чакаюць тату ўдома. Беларусаў, што выступілі супраць рэжыму і былі вымушаныя ратавацца ад рэпрэсіяў за мяжой, з сённяшняга дня могуць пазбаўляць грамадзянства. Пачалі дзеяць адпаведныя спрэчныя папраўкі ў заканадаўства. Таксама беларусаў з падвойным грамадзянствам, відамі на жыхарства ў іншых краінах ды карткай паляка забавязваюць паведамляць лукашэнкаўцам пра наяўнасць замежных дакументаў. Як глядзяць на гэткія ініцыятывы Канстытуцыя і міжнароднае права і навошта рэжыму спатрэбілася адбіраць грамадзянства ў апанентаў, якія з'ехалі за мяжу, адказы шукаў Валянцін Васіленка. Беларускіх грамадзянаў, што з'ехалі за мяжу, могуць пазбавіць грамадзянства. Адпаведныя папраўкі да закону набылі моц. Яны датычацца тых, хто служыць у сілавых структурах і іншых органах замежных дзяржаваў, і тых, каго лукашэнкаўскі суд прызнаў вінаватымі ў гэтак званых экстрэмісцкіх злачынствах. Тогда какой это гражданин Беларуси, если он фактически уклоняется от исполнения законного решения суда? Паводле Канстытуцыі ніхто не можа быць пазбаўлены грамадзянства. Забараняе гэта і міжнароднае права, кажа юрыст Міхаіл Кірылюк. Тыя людзі, якія быццам бы называюцца экстрэмістамі, яны насамрэч не здзяйснялі ніякага злачынства. Яны невіноўныя па ўсім канонам міжнароднага права. Пазбаўленне грамадзянства як сродак барацьбы з палітычнымі апанентамі выкарыстоўвалі і ў мінулым. Гэтак нацысты абышліся з Альбертам Айнштайнам, а савецкая ўлада з Александром Солженіцыным. Але што атрымае ад гэтага закону рэжым Лукашэнкі? Показать, что, маўляў, мы подкрэсліваем гэтых людзей просто з Беларусі, з беларускай гісторыі, з беларускай нацыі. Канечне, ніякай манаполіі на выкрэсліванне кагосьці з нацыі у Лукашэнкі няма, але беларускім уладам хацелася б так думаць. Эксперт сумняваецца, што гэта істотна ўскладніць жыццё апазіцыянераў за мяжою.
конечно, могуць з'явіцца нейкія тэхнічныя праблемы, калі ў нейкіх сістэмах дакументаў пашпарт будзе лічыцца як ануляваны, пры тым, што папярова яго ніяк не адбяруць. Вось, але фактычна так гэта будзе вельмі зразумелай падставай для атрымання не толькі іншага там абароны, ВНЖ, але і грамадзянства. У будучыні праблемы ўзнікнуць хутчэй у тых, хто выкарыстоўвае рэпрэсіўныя законы, мяркуе Міхаіл Кірылюк. Тыя людзі, якія зараз займаюцца распрацоўкай і магчыма у будучым прымяненнем гэтага закона, могуць быць прыцягнуты да адказнасці за палітычны пераслед. У прыватнасці ёсць такі артыкул, як «Привлечение к ответственности заведомо невиновного». Сам факт перабывання Лукашэнкі ва ўладзе таксама ёсць парушэннем закону, кажа былы пракурор Олег Талерчык. Незаконне ўтрыманне ўлады неканстытуцыйным шляхам, што павлекло за сабой гібель людзей, нават смерці людзей. Гэта ўлада незаконна, і ўсе законы, нібыта законы, якія яны прымаюць, не маюць юрыдычнага значэння, не маюць юрыдычнай сілы. Змены ў заканадаўстве датычаць таксама грамадзянаў Беларусі, якія маюць пашпарты або віды на жыхарства іншых краінаў або карту паляка. Іх абавязваюць паведамляць уладам пра наяўнасць такіх дакументаў. Яны яшчэ раз працягваюць гэту укаранёваць у людзях, у беларусах вывучаную гэтую бездапаможнасць. Калі ты не можаш супрацьстаяць гэтаму насіллю, калі ты не можаш супрацьстаяць гэтаму гвалту, але яшчэ як ахвяра гэтага гвалту павінен сам сябе закласць. Пакуль санкцыяў за неінфармаванне не ўвялі. Аднак Міністэрства ўнутраных справаў не выключае, што вынайдзе спосабы, так бы мовіць, прастымуляваць грамадзянаў. Валентин Василенко, Белсат. Вяртаемся да галоўнай трагічнай сённяшняй тэмы. У рэанімацыі пры нявысветленых абставінах памёр палітзняволены мастак Алесь Пушкін. Пра смерць паведаміла яго жонка. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, Алесь Пушкін з учорашняга дня знаходзіўся ў гарадзенскім шпіталі хуткай дапамогі пад аховай міліцэйскага канвою. Мастацтвом хочется ствердить, что Белорусская Народная Республика не мертвая. Мне мои сябры дапамаглі ўскінуць на плечи першыя два плаката, астатнія разабралі людзі ў рукі. Першая асноўная мэта і пасыл гэтага перформанса — это адназначна, што не ўся беларуская інтэлігенцыя згодна з адзіным выбарам, які нам навязалі. Калі я зашоў і ўбачыў бандуру разбітую, чаравічкі танцавальнага ансамбля, я ўбачыў вышыванку, я ўбачыў, як хрупкі і крохкі наш мір. Алесь Пушкін – абсалютна незвычайная постаць беларускага адраджэння. Менавіта ён запачаткаваў навейшую вулічную традыцыю святкавання Дня волі, выйшаўшы на пікет у Менску 25 сакавіка, яшчэ ў 1989 годзе. Менавіта фрэскі аўтарства Алеся Пушкіна можна ўбачыць у шматлікіх святынях па ўсёй Беларусі. Ён сваім нон-канфармізмам і непахіснасцю на працягу дзесяцігоддзяў змагаўся з рэжымам, якому не да законаў. Пра мастака Алеся Пушкіна паразмаўляем у студыі Белсат з госцем, які яго добра ведаў.
Спадарства, мы рыхтавалі тэматычнае выданне, прысвечанае саміту НАТО ў Вільні. Аднак жахлівая навіна з Беларусі адсоўвае ўсё на другі план. Памёр Алесь Пушкін. Палітзняволенаму мастаку было 57 гадоў. Паводле інфармацыі Радыё Свабода, Алеся Пушкіна прывезлі непрытомным у шпіталь хуткай дапамогі ў горадні, а падчас аперацыі сэрца спынілася. Раней мастак скардзіўся, што ў яго страшэнна баляць ныркі, ён схуднеў за кароткі час на 20 кіляў. Вядома, што ў калоніі яго прасавалі за беларускую мову. Гэта палітычнае забойства, наўпрост гаворыць у сваёй заяве Рада БНР. Алеся Пушкіна на 5 гадоў асудзілі за тое, што ён намаляваў партрэт Яўгена Жыхара, героя антысавецкага супраціву. Адказныя за тое, што ён трапіў за краты, гэта так званыя суддзі Алена Шылько і Аляксандр Кірыловіч, які не так даўно перавёў мастака на турэмны рэжым, на больш жорсткі. Пракурор у гэтай справе гэта Аляксандр Кароль. Ад выраку іх не спыніла нічога. Відаць, яны адчуваюць сваю беспакаранасць. Вітаю, шаноўнае спадарства. Распачынаем студыю Белсат. З вами Вітаўт Ціўчык. Сёння мы абмяркуем віленскі саміт НАТО. Прэзідэнт Украіны ўжо раскрытыкаваў Захад за нерашучасць. Ніякіх вагнераўцаў і ніякай ядравай зброі ў Беларусі няма. Генеральны сакратар НАТО адказаў на пытанні Белсату. Нельга баяцца супрацьстаяць Расіі. Святлана Ціханаўская разам з заходнімі ўрадоўцамі выступіла на палях саміту НАТО. Група сябраў Беларусі ёсць у парламентах ужо ў 21 краіне, а тут мы казалі пра нейкі іншы фармат, як кансультатыўная група, якая ўжо была створана з еўразвязам, каб нашы эксперты, нашы аналітыкі маглі удзельнічаць у перамовах з прадстаўнікамі краін НАТО, каб наша пазіцыя была агучана, бо вельмі часта не заўжды разумеючы сітуацыю Беларусі могуць выносіцца рашэнні, якія не карэлююць з інтарэсамі саміх беларусаў. Памёр Алесь Пушкін. Палітзняволенаму мастаку было 57 гадоў. Яго кінулі за краты проста за ягоную творчасць, за ягоную нязломнасць. У студыю завітаў Аляксей Дзікавіцкі, намеснік дырэктара Белсату, прадстаўнік Рады БНР, які асабіста таксама ведаў Алеся Пушкіна. Вітаю. Вітаю. Перадусім, як вы згадваеце спадара Алеся, нават цяжка казаць пра гэта у такім былым часе. У мінулым часе, так. Ну, это вельмі цяжка, тому што я перадусім памятаю, што мы не тое, што часта бачыліся вельмі, ну, бо, вядома, Алесь у Беларусі жыў, я тут, у Польшчы, але перадусім, колькі б разоў мы не бачыліся, я ніколі не бачу яго сумным, ці прыгнечаным, ці пазбаўленым аптымізму, заўсёды з усмешкай, заўсёды прывітанне, як жыццё, ці ўсё ў парадку, файна выглядаеш, слухай, такія планы, давай туды паедзем, то зробім. І мне проста это заўсёды імпанавала. Часам, ну, бывае чалавек прыбіты, правда, нешта ў жыцці, нешта там губляеш надзею, а ён абсалютна не. Вось чалавек жыццярадасны і вялікі патрыёт Беларусі. Спадар Алексей, бачым вось акурат на экранах, гэта жывая трансляцыя з таго, што адбываецца пад амбасадай Рэспублікі Беларусь у Варшаве. Людзі прыйшлі выказаць, ну, перадусім, канешне, памяць, але я думаю, запатрабаваць таксама пакарання вінаватых, таму што вось Рада БНР, да якой вы належыце, сёння выпусціла заяву вельмі рэзкую. Там наўпрост напісана, што гэта палітычнае забойства. Пад гэтай амбасадай, вот акурат у 2007 годзе, у меня нават здымкі ў прыватным архіве ёсць, там таксама быў пікет, мітынг, і з чырвона-белым сцягам да амбасады прыйшоў Алесь Пушкін. Сёння знайшоў 3 здымкі акурат з гэтага месца. Сапраўды, гэта забойства. Мы бачым, што рэжым не спыняецца ні перад чым. Так сталася, што
прынамсі две асобы, которые я даволі блізка і даўно ведаў, вось Алеся Пушкіна і яшчэ Мікалая Клімовіча з Пінску, которого я ведаў увогуле з 90-х гадоў. Гэта две асобы, якія памерлі у турме. І у прынцыпе у сітуацыі з Мікалаем было вядома, што это інвалід другой групы са слабым сэрцам. Рэжым не спыняецца, ўсё адно ў турму. Хто ведае? Хутчэй за ўсё так бы і было, калі б Алесь быў на свабодзе, яму паказалі медычную дапамогу. Ён, магчыма, жыў бы цяпер. Не, гэта сапраўды палітычнае забойства. І недаўна таксама намеснік старшыні Рады БНР Сергей Наумчык, вядомы публіцыст, палітык у мінулым беларускі, ён напісаў, што не верыць у тое, што вось гэтыя злачынцы, которые займаюцца такімі рэчамі ў Беларусі, просто забіваюць людзей практычна, што яны не будуць пакараныя, бо не бачаць ён гістарычнай як бы перадумоваў гістарычных. І сапраўды тое адбываецца, што адбываецца, таму што, допустим, сталінскія рэпрэсіі ніколі не былі названыя і пакараныя ў А гэтая Беларусі. ката яшчэ потым атрымоўвалі высокія Конечно, пенсіі. і памерлі сабе спакойна. Але я вельмі спадзяюся і веру ў тое, што трэба разлічыць гэтых людзей, трэба абсалютна пакараць вінаватых, бо калі гэта не будзе зроблена, то гэта верны шлях да таго, што яшчэ раз будзе паўтарацца яшчэ. Заявай адносна смерці палітзняволенага мастака Алеся Пушкіна выступіла таксама Святлана Ціханаўская. Давайте разам паслухаем і вернемся да абмеркавання. Алесь быў зняволены за сваю творчасць, якая была ўвасабленнем нязломнага духу беларускага народу. Ён марыў пра свабодную і дэмакратычную Беларусь. І нашая мэта – разам працягваць справу Алеся і наблізіць Беларусь яго мары. Кожная смерць палітзняволенага – адказнасць рэжыму і асабіста Лукашэнкі, які трымае іх у нечалавечых умовах. Зусім незразумела, як знайсці адказ на пытанне, колькі яшчэ павінна памерці людзей за кратамі, каб рэжым пачаў дыялог з грамадствам і вызваленне людзей з турмаў. Я выказваю шчырыя спачуванні жонцы Алеся, яго блізкім і сябрам. Памяць пра Алеся і яго творчасць застанецца з намі назаўжды. Святлана Ціханаўская таксама заклікае, каб усё ж такі з'явілася інфармацыя пра Алеся Пушкіна, каб неяк выцекла праўда з гэтай сістэмы, што з ім адбывалася. Радыё Свабода за сваіх крыніцаў гаворыць, што ён за кароткі час схуднеў на 20 кілаграмаў, што яго балелі ныркі, што яго непрытомным прывезлі ў гарадзенскі шпіталь хуткай дапамогі. А вось журналісты з нашай Нівы званілі нават пракурору, дакладней пісалі ў чаце Александру Каралю, які і судзіў і давёў да гэтай палітычнай справы. Ён пабачыў паведамленне і яго выдаліў. Адмовіўся гэта каментаваць. Думаеце, яны баяцца? Я думаю, што пры ўсім тым, што вялікая частка гэтых так званых суддзяў і пракурораў запэцкалася у палітычныя справы. І як бы ім ужо няма чаго губляць, бо іх прозвішчы вядомыя, і справы, якія яны разглядалі, вядомыя. Але все-таки, я думаю, што недзе ў сярэдзіне страх прысутнічае. Все-таки, не гледзячы на тую беспакаранасць папярэдніх, там, допустим, НКВДистаў, все-таки нейкі страх прысутнічае. Я думаю, што яны все-таки ведаюць, што яны робяць, што яны чыняць абсалютнае беззаконне. І я думаю, што пэўны страх прысутнічае і вельмі слушна. Мы, конечно, мусім памятаць пра вось такіх вялікіх людзей, ахвяраў нашых герояў, як Алесь Пушкін, але мы таксама абавязкова павінны памятаць пра тых, хто вось гэтым займаўся, хто і надалей займаецца. Абавязкова, чтобы паўсюль была інфармацыя пра гэта, і тады ёсць шанец, што гэтыя людзі будуць пакараныя пасля змены ўлады. Ёсць шанец, і мы таксама на гэта ўсе спадзяемся. Я вось сёння прачытаў допіс у Фейсбуку ад Вольгі Івашынай, жонкі палітзняволенага журналіста Дзяніса Івашына. Яна вось піша пра тое, што паведамленне пра раптоўную гібель палітвязня Алеся Пушкіна надзвычай усхвалявала нас, улічваючы, што пра Дзяніса Івашына і ад яго няма ніякіх звестак ужо больш за месяц. Мы сур'ёзна пачынаем меркаваць, што мэтай злачынцаў ёсць ягонае забойства. Менавіта таму яны спрабуюць не дапускаць ніякай інфармацыі пра Дзяніса, каб урэшце СМІ пра яго не пісалі, і большасць людзей на яго забылася, так як нічога апошнім часам не пісалі, не казалі пра пана Алеся, аж да ягоныя смерці, спачуванні перадаем сваім камронным сябрам. Што нам рабіць? Падаецца, калі знаходзімся ў замежжы, то акрамя інфармацыі няма, здаецца, увогуле ніякага больш уплыву. Сапраўды, мы зараз бачым, што рэжым абсалютна
Ну гэта ж не першая сітуацыя, калі ў Беларусі ёсць палітвязні, праўда, і это да дзесяцігоддзямі такія сітуацыі. Ну, Лукашенко гандляваўся палітвязнямі у абмен на зняццё санкцый ці змягчэнне. Цяпер ну, пазіцыя непрымірымая. Нягледзячы на высілкі еўрапейскага звязу Злучаных Штатаў, ніхто не можа нічога зрабіць. Лукашенко трымае ў палоне масу людзей. І тут канешне, вось Светлана Ціхановская мае такія магчымасці, допустим. І не толькі Светлана Ціхановская, усе павінны пра гэта кожны раз крычаць. Любая размова, што тычыцца ну, з нейкімі уплывовымі заходнімі дыпламатамі, палітыкамі, павінна пачынацца з гэтай тэмы менавіта, з палітвязняў. Усё другое цяпер другаснае. Трэба гаварыць пра палітвязняў. Але інфармацыя, я паўтаруся, это справа вельмі істотная. Вельмі істотная. Калі нешта ўвесь час паўтараецца ў публічнай прасторы, то яно ёсць, на гэта не забудзешся. І людзі таксама не забудуцца. І нам, журналістам, таксама не варта думаць, што ну вось мы ж казалі ўжо пра гэта, так давайте не будзем паўтараць. Не, трэба ўвесь час паўтараць, гаварыць пра лёс палітвязняў і гаварыць таксама пра гэтых вось людзей, которые, карыстаючыся службовым становішчам, чыняць гэтае беззаконне. Абсалютна гэта павінна гучаць. І мы будзем памятаць таксама пра Алеся Пушкіна. Асабіста меў гонар быць знаёмым з ім з дзяцінства, з гэтым вялікім беларускім мастаком, геніяльным мастаком і шчырым патрыётам. Памятаем пра Алеся Пушкіна. Светлая памяць. Алесь Пушкін у 2019 годзе выходзіў з плакатам «Беларусь у НАТО», за што быў затрыманы міліцыянтамі. Так склалася, што цяпер у дзень яго смерці, акурат у Вільні, суседняй сталіцы, распачынаецца там саміт НАТО, і мы акурат пераносімся у даўнюю сталіцу Вялікае княства Літоўскае. На саміце НАТО ў Вільні працуе наш калега Сергей Пеляса, аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы пра свет. Сергей, вітаю, адразу перадаю табе слова. Ці можна ўжо падводзіць хоць нейкія вынікі саміту? Так, першы і галоўны дзень саміту НАТО ў Вільні фактычна скончаны. Заўтра будзе другі дзень, але, скажем так, каля 70% вынікаў можна ўжо падвесці сёння. Што тычыцца Беларусі, то наша праблематыка сёння гучала тут даволі сур'ёзна. Гэта, канешне, звязана натуральна з нашымі праблемамі, з тым, што Лукашенко аддае суверэнітэт Расіі, працягваецца вайсковая інтэграцыя з расійскімі структурамі, і таксама гучыць рыторыка агрэсіўная, звязаная з магчымым з'яўленнем расійскай ядравай зброі ў Беларусі і таксама перакідваннем так званых наймітаў з прыватнай ваеннай кампаніі Вагнера. Сёння і пра ядравую зброю, і пра наймітаў вагнераўцаў я і мой калега Александр Попко, мы задалі пытанні генеральнаму сакратару перед пачаткам саміту. Калі ласка, давайте паслухаем, што Йенс Столтенберг адказаў на маё пытанне наконт таго, ці ёсць вагнераўцы ў Беларусі, ці іх там няма. Адказ адмоўны. Пакуль мы не бачылі разгортвання або перамяшчэння якіх-небудзь сілаў ПВК Вагнера ў Беларусі. Але вядома, мы ўважліва сочым за тым, што адбываецца. І вядома, для Літвы суседства мае значэнне. НАТО тут. Мы гатовыя абараняцца ад любой патэнцыйнай пагрозы. Але пакуль мы не бачылі разгортвання сілаў Вагнера ў Беларусі. Так, ну то бок, паводле афіцыйнай інфармацыі НАТО, і мы атрымалі гэта ледзь не эксклюзіўнае пацверджанне, наймітаў у Беларусі на сёння няма. Это не азначае, што іх не будзе заўтра, але для НАТО так ці інакш гэта сур'ёзны чыннік, і ў фінальным камюніке, якое прынялі сёння кіраўнікі галовы дзяржаваў НАТО, Беларусь узгадваецца ў тэксце 7 разоў. Для параўнання, Украіна 45 разоў, а Расія 67
6 разоў. Беларусь узгадваецца ў некалькіх кантэкстах. Па-першае, гэта саўдзел у агрэсіі Расіі супраць Украіны. Па-другое, гэта, цытую, злаякасная дзейнасць супраць суседзяў. Гэта маецца на ўвазе штучна створаны міграцыйны крызіс, а таксама, натуральна, магчымае з'яўленне вагнераўцаў у Беларусі і ядравай зброі. Менавіта ў гэтых 4 кантэкстах усе дзяржавы НАТО пагадзіліся узгадаць Беларусь у фінальным дакуменце. Што цікава, і гэта ўпершыню ў гісторыі, таксама тут на саміце НАТО прысутнічае Святлана Тихановская, дэмакратычная лідарка беларуская. Яе запрасілі у частку афіцыйнай праграмы. Заўтра адбудзецца сняданак высокага ўзроўня з удзелам Святланы Тихановскай, як запрошанага гостя, а таксама міністарак абароны і замежных справаў. Фактычна, гэта першы беларускі палітык, які ўдзельнічае у саміце НАТО. У гісторыі такога прыкладу не было. І гэта падкрэслівае важнасць Беларусі, важнасць вольнай, незалежнай Беларусі для саюзнікаў. Сёння раніцай перад адкрыццём саміта мы задавалі пытанні пра Беларусь кіраўнікам дзяржаваў, таксама, натуральна, генеральнаму сакратару. Не маглі не спытаць, канешне, пра тое, ці НАТО бачыць ядравую зброю на тэрыторыі Беларусі. Мой калега Александр Папко запытаў генеральнага сакратара наконт гэтага. Прапаную паслухаць, што шэф НАТО адказаў на гэтае пытанне. Ядровая риторика России небяспечная и безразважная. Россия повинна ведать, что ядровую войну нельга выиграть. Яна ніколі не мусіць весціся. Союзники з НАТО, вядома, уважліва сочаць за тым, што робіць Россия. Мы осуджаем заяву об размещении России тактычнай ядровой зброі ў Беларусі. Мы уважліва сочым за тым, што яны робяць. Да гэтага часу мы не бачылі ніякіх зменаў у пазіцыі расійскага ядравага размяшчэння, якія патрабавалі якіх-небудзь зменаў з нашага боку. Але мы па-ранейшаму пільныя і гарантуем, што гатовыя абараняць кожнага саюзніка НАТО ад любой патэнцыйнай пагрозы. Наконт сітуацыі на Запорожскай АЭС наш месседж Расіі. Яны павінны вывесці войскі, паколькі іх паводзіны ў Запорожжы падрываюць бяспеку гэтай найбуйнейшай у Еўропе атамнай станцыі. Так, то бок, паводле афіцыйнай інфармацыі ад самога генсека НАТО Єнса Столтенберга, ані вагнераўцаў, ані ядравай зброі Беларусі няма. Затое Святлана Тихановская удзельнічае ў саміце НАТО і заўтра на прыме ўдзел упершыню ў гісторыі самітаў і упершыню ў гісторыі Беларусі. Беларускі палітык звернецца да кіраўнікоў абаронных і кіраўнікоў Міністэрства абароны і замежных справаў дзяржаваў НАТО, і гэта будуць жанчыны. Вітаўт. Сергей, дзякую табе за гэтую інфармацыю. З намі на сувязі з Вільні быў Сергей Пеляса, аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы прасветы, які сочыць за самітам НАТО. А тым часам у Вільні беў чырвона-белыя сцягі. На вокнах крамаў, балконаў жылых дамоў падчас саміту НАТО праходзіць незвычайны чэлендж. Мясцовыя беларусы вывешваюць нацыянальную сімволіку, каб прыцягнуць увагу да сітуацыі ў нашай краіне і нагадаць, што беларускі народ прагне незалежнасці. Падрабязней наўпрост з Вільні наша карэспандэнтка Святлана Кубрак. Саміт НАТО для беларусаў у Літве – гэта добрая нагода нагадаць пра сябе і сказаць сваё гучнае свету: мы тут, не забывайцеся пра нашыя правы. Яшчэ да пачатку саміта быў абвешчаны заклік вывешваць са сваіх вокнаў бел-чырвона-белыя сцягі. І да акцыі далучыліся не так мала і беларусаў. Нужно все еще показывать, что мы не забыты, чтобы нас не забыли всю ситуацию с тем, как ужасно обходились с нашим народом, со всей страной, начиная от первых годов правления Лукашенко, заканчивая последними ужасными событиями 2020 года. Як і кожний білорус, свободний білорус Вільні, підтримую ідею виходу України у НАТО, так само виходу Білорусі у НАТО у будучині. І гэта моя пазіцыя, і сваю пазіцыю так для грамадства навакольнага я выказваю менавіта так.
Так беларусы намагаюцца прыцягнуць увагу міжнародных СМІ да сітуацыі ў нашай краіне, да рэпрэсій, парушэнні правоў чалавека, вымушанай эміграцыі тысячаў беларусаў, якія не маюць магчымасці павярнуцца дадому за сваёй грамадзянскай пазіцыі. У маёй суполцы кожны чалавек падтрымлівае беларусаў. Кожны год я выходжу на марш, каб выказаць сваю падтрымку беларусам. Падтрымліваць людзей гэта добра. Не існуе дрэнных людзей. Няма дрэнных расейцаў, беларусаў, украінцаў, але ёсць дрэнная ўлада. Святлана Кубрак, Ганна Русінова, Белсат. Беларусь зрабілася праблемай для НАТО і бяспекі рэгіёну. Пра гэта заявіў прэзідэнт Літоўскай рэспублікі Гітанас Наўседа, адказваючы на пытанні журналістаў. Гэтая краіна больш не ёсць незалежнаю. Гэта яшчэ адна губерня Расійскай Федэрацыі. Беларуская тэрыторыя цалкам даступная для расійскіх сілаў для правядзення аперацыяў супраць Украіны. Апошняя заява аб тым, што тактычная ядравая зброя будзе размешчаная на беларускай зямлі, ужо на стадыі рэалізацыі. Мы ведаем гэта. Гэта пытанне часу, калі гэта будзе зроблена. Святлана Ціханаўская ўдзельнічае ў саміце НАТО ў Вільні, а таксама ладзіць з камандай сайт-івенты, спецыяльныя падзеі, прысвечаныя Беларусі. Абраная прэзідэнтка распавяла, чаму важна ўздымаць пытанне нашай краіны на ўзроўні Паўночна-Атлантычнага альянсу. Важна, каб Беларусь узгадвалася падчас саміта НАТО, бо не будзе безопасности ў рэгіёне без свабоднай незалежнай Беларусі. І калі яны будуць думаць і абмяркоўваць далей архітэктуру бяспекі ў рэгіёне на будучы, уключаючы там Украіну, каб Беларусь была на парадку дня. Прысутнасць расійскіх войскаў Беларусі, размяшчэнне ядзернай зброі, прысутнасць вагнераўцаў, гэта ўсё пагроза нашай незалежнасці. Калі мы зараз упусцім Беларусь, аддадзім яе Расіі, так, ці заплюшым вочы на тое, што адбываецца ў Беларусі, то будзе яшчэ 1000 кіламетраў мяжы з краіны, якая падпарадкоўваецца Расіі. І што мы кажам пра важнасць незалежнай менавіта Беларусі, суверэннай Беларусі. Таксама вы згадалі, што можна создаць групу сябраў у НАТО беларусаў. Так, што гэта можа быць? Група сябраў Беларусі ёсць у парламентах ужо ў 21 краіне, а тут мы казалі пра нейкі іншы фармат, як кансультатыўная група, якая ўжо была створана з еўразвязам, каб нашы эксперты, нашы аналітыкі маглі удзельнічаць у перамовах з прадстаўнікамі краін НАТО, каб наша пазіцыя была агучана, бо вельмі часта не заўжды разумеючы сітуацыю Беларусі могуць выносіцца рашэнні, там позицию до Франка, это до Франка, так и до Франка. Але ж калі там прысутнічаюць беларусы, то наша пазіцыя будуць даведзены. І можа в хуткім часе стварыцца такое? Ну, чаму не? Вось кантактная група у Савеце Еўропы была першая, потым была вось кансультатыўная, зараз стратэгічны дыялог з ЗША, вось кропка за кропкай. Ведаеце, вельмі цяжка зрабіць першы крок нейкай краіне, але потым ужо пойдзе як па маслу. До нашага эфіру далучаецца галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай, Франак Вячорка. Франак, вітаю. І перад тым, як пачаць абмяркоўваць саміт НАТО, хацелася б таксама ў сябе запытацца пра найстрашнейшую навіну сённяшняга дня. Ведаем, што памёр Алесь Пушкін, абсалютна незвычайны чалавек, незвычайная постаць беларускага нацыянальнага адраджэння. Як вы яго асабіста згадваеце? Навіна, безумоўна, шакавала, абсалютна нечаканая смерць. Алесь Пушкін заўжды быў моцны і маральна, і фізычна. І сёння якраз падчас падзеяў на саміце НАТО гэтая навіна заспела знянацку. Для мяне Алесь гэта такое увасабленне беларускага змагання, крэатыўнага, такога адважнага, дзёрзкага. Ён мне памятаецца сваімі перформансамі з вываленай тачкай гноя, памятаецца пастаяннымі калядамі і купальнямі ў бабры, у вёсцы ягонай, дзе ён дзейнічаў, працаваў. Памятаецца, як ён перамаляваў у гэтай царкве, дзе працаваў, карціну страшнага суда, дзе адлюстраваў Лукашэнку, амонаўцаў, КГБшнікаў, якія накіроўваюцца ў пекла.
яго прымусілі замаляваць гэтую карціну, але ён замаляваў такой фарбай, якая праяўляецца. Праз некалькі дзён яна праявілася, партрэт Лукашэнкі там з'явіўся зноў, но і ён сказаў начальнікам: ну бачыце, воля Божая, каб Лукашенко быў у пекле. І гэта вось сам Алесь Пушкін. Ён нават падчас пратэсту 20-го года не баяўся выходзіць адзін нашых там амонаўцаў. Ну і заўжды, я памятаю, у кожнай камунікацыі, перапісцы, кожнай размове ён заўжды дбаў, папаціўся пра іншых. Ну вось нам вядома, такога чалавека, мужнага беларуса, будзе вельмі не хапаць. Ягонае імя ўжо ў гісторыі, але мы павінны яго зафіксаваць. Сапраўдны герой, які таксама заўсёды вылучаў аптымізм. Памятаю, што таксама ён выходзіў на акцыю падтрымання таго, каб Беларусь сталася чальцом НАТО. Ён таксама пра гэта марыў. І вось калі мы гаворым пра сённяшні саміт НАТО, то ўдзел абранай прэзідэнткі Беларусі Святланы Ціханаўскай у гэтым саміце пракаментаваў прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда. Давайте разам паслухаем. Myślę, że to jest czytelny znak. На маю думку, гэта выразны знак, што краіны дэмакратычныя, краіны вольныя, якія ўваходзяць у паўночна-атлантычны звяз, хочуць вольнай, суверэннай, незалежнай Беларусі, ды падтрымоўваюць імкненне беларускага грамадства да таго, каб жыць менавіта ў такой дзяржаве. Do tego, aby takie państwo mieć. Ці не занадта аптымістычныя высновы спадара прэзідэнта Польшчы, таму што сёння мы чулі, напрыклад, прэзідэнта Літоўскай рэспублікі, ён кажа пра тое, што Беларусь гэта расійская губернія. Беларусы многія па-рознаму гэта ўспрымаюць, у тым ліку лічаць, што гэта абраза, калі так гавораць без удакладнення кантэксту, што вось гэта рэжым так робіць такой нашу краіну. Я думаю, што Наўседа ён ахарактарызаваў цяперашні стан лукашэнкаўскай Беларусі, што ён, Лукашенко і Пуцін, робяць Беларусь губерніяй, ставіцца да Беларусі як да палігона, з якога можна запускаць ракеты па ўкраіне. Ён канстатуе тую рэальнасць, у якую дыктатары завялі нашу дзяржаву. А Дуда ён праектуе будучыню, тое, за што мы змагаемся, куды мы імкнемся. Это свабодная, незалежная еўрапейская краіна, адкрытая для сваіх суседзяў. І наша задача перайсці з кропкі А ў кропку Б, вызваліць Беларусь з-пад расійскага дамінавання, з-пад расійскіх войскаў, вывесці ўсе тыя расійскія ракеты ядзерныя і выйсці з расійскіх саюзаў. І тады мы зможам пабудаваць еўрапейскую Беларусь. Гэта ўсё робіцца крок за крокам. Яно не ўсё адразу. І, на жаль, цяпер мы самі не можам зрабіць гэтую Беларусь еўрапейскую, нам патрэбная міжнародная падтрымка, і таму міжнародная дзейнасць сёння як ніколі важная, каб суб'ектнасць Беларусі забяспечваць. Так, лукашэнкаўская Беларусь можа выглядаць губерніяй, але ж суб'ектнасць ствараюць не лукашэнкаўскія рэгаліі, не ягоны апарат, а стварае беларускі народ. І беларускі народ зараз мае свой голас сёння на саміце НАТО, раней на саміце Рады Еўропы. Яго чуюць і ведаюць, што мы не Расія, і мы не падтрымліваем яе ваенныя і іншыя амбіцыі. Што сёння маглі пачуць заходнія палітыкі менавіта ад голасу Беларусі, ад Святланы Ціханаўскай на саміце НАТО? Сёння ішла гаворка пра ядзерную зброю, вагнераўцаў на тэрыторыі Беларусі, прыцягнення рэжыму да адказнасці. Былі сустрэчы з міністрам замежных справаў Партугаліі, дзе гаварылі пра санкцыі, што сёння ў разгар рэпрэсіяў нельга змякчаць санкцыі. Ну а Партугалія, як вы ведаеце, з'яўляецца той краінай, якая лічыць, што трэба дазволіць транзіт праз краіны развязу падсанкцыйнага калію. З міністркай Ісляндыі гаварылі пра розныя механізмы ўплыву ціску на рэжым, каб вызваліць палітвязняў. Таксама на палях саміту НАТО Ціханаўская сустрэлася з рознымі экспертамі, палітыкамі, зноў сенатарамі амерыканскімі. Ну, паўсюль гучаць словы падтрымкі. На жаль, не ва ўсіх ёсць разуменне, што Беларусь гэта частка не толькі праблемы, але і вырашэння, і што вырашаць беларускае і украінскае пытанне трэба ў комплексе. На жаль, не ва ўсіх ёсць разуменне тэрміновасці. Вот этой катастрафічную рэальнасць, якую мы з вами тут у эфіры Белсата абмяркоўваем, яе там, за межамі Беларусі, ведаюць вельмі мала. Яны не бачаць жахлівых прысудаў нашым людзям, яны не ведаюць пра смерць Пушкіна. І вось гэтую тэрміновасць, адчуванне тэрміновасці трэба ствараць. Крытычна, дапамога трэба зараз. Не заўтра, не праз год, не пасля перамогі Украіны, а зараз. І дзеля гэтага ўдзел, прысутнасць, слова Ціханаўскай такое важнае. Франак, дзякую табе вялікі за каментар. Мы ж таксама пачакаем яшчэ і да заўтра. Будзем сачыць за самітам, будзем падвозіць вынікі. З намі на сувязі быў Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай. Тым часам на украінска-беларускай мяжы закладаюць міны і ўзвозяць фартыфікацыйныя збудаванні. Міністэрства абароны Украіны паказала, як гэта адбываецца.
Командир танкового взводу. Які орієнтири вибрані? Орієнтири у нас там, Показуй. є схеми вогню, у нас от кущ, крайній кущ, велике дерево. Там була одинока груша, вона цвіла, дуже гарно було, коли висили орієнтири. Це перший орієнтир. Далі другий орієнтир, це у нас лепка, яка добре видно. Раз, два, три. Третя електроопора від кордону. І третій орієнтир, це у нас де зупинка, там фудсаду. Це третій орієнтир для отого СПГ. У зв'язку з сезонним зниженням рівня ґрунтових вод У сувязі з сезонным зніжэннем узроўню грунтовых водаў, узроўню забалочанасці у нашага праціўніка адкрываюцца новыя магчымасці для праходу на нашу тэрыторыю. Таму мы дадаткова арганізоўваем інжынерныя загароды, як выбухныя, так і невыбухныя, каб максімальна закрыць ім усе магчымыя варыянты праходу на нашу тэрыторыю, перасячэння нашай мяжы. Завершена перевірка. Завяршылася праверка нашых абаронных магчымасцяў у паўночнай аперацыйнай зоне ў межах жытомірскага, роўненскага ды валынскага кірункаў. Адміністрацыям і нашым ваярам вызначаныя заданні для паляпшэння абаронных рубяжоў і пазіцыяў. Небяспечныя напрамкі больш моцна будуць прыкрытыя адпаведнымі інжынернымі загародамі. Інженерними загородженнями. Розпочато тренування наших воїнів. Распачатае навучанне нашых ваяроў у розных сітуацыях. Гэтая праца будзе працягвацца і далей, планава. Будуць узмоцненыя ўзбраеннем і вайсковую тэхніку тыя падраздзяленні, якія выконваюць заданні непасрэдна ўздоўж дзяржаўнай мяжы. Усё будзе выканана, абарона будзе ўзмоцненая, і мы абавязкова разам пераможам. Разом переможемо. Краіны НАТО рыхтуюць новы пакет вайсковай дапамогі для Украіны. Пра гэта прадстаўнікі альянсу заявілі на саміце ў Вільні. Францыя перадасць Украіне дальнабойныя ракеты для падтрымання контрнаступу. Прэзідэнт краіны Эмануэль Макрон не згадаў канкрэтнай назвы ўзбраення, аднак гаворка можа ісці пра ракеты «Скаль» паветра-зямля, якія дазваляюць наносіць удары глыбока ў тыл ворага. На заяву Макрона адрэагаваў Крэмль. Прэс-сакратар Пуціна Дмітрый Пяскоў прыгразіў Украіне контрмерамі. Новы пакет вайсковай дапамогі памерам 600 мільёнаў еўро падрыхтавала Нямецчына. Паводле нямецкага міністэрства абароны Кіеў атрымае 2 пускавыя сістэмы для супрацьпаветранай абароны «Пэтріэт», 40 баявых машын пяхоты, 25 танкаў «Леопард-1» і 1 сістэму беспілотнікаў «Люна». На 240 мільёнаў долараў падвысіць памер фонду вайсковай дапамогі ўкраіне Нарвегія. Цяпер ён будзе складаць каля 950 мільёнаў долараў. Нявызначанасць – гэта слабасць. Такі меседж Владзімір Зеленскі адрасаваў чальцам НАТО, крытыкуючы іхную недакладную пазіцыю наконт уступлення Украіны ў альянс. Прэзідэнт Зеленскі застаўся незадаволеным тым, што рашэнні наконт будучай еўраатлантычнай інтэграцыі ў абаронны блок краінаў захаду прымаюцца без ягонага ўдзелу. Беспрэцэдэнтна і абсурдна, калі няма ніякіх часавых рамак ні для запрашэння, ні для сяброўства ўкраіны. І калі замест гэтага дадаецца нейкая дзіўная фармулёўка аб умовах нават для запрашэння ўкраіны. Падобна на тое, што няма гатовасці ні запрасіць Украіну ў НАТО, ні зрабіць яе сябрам альянсу. А значыць, застаецца магчымасць гандлявацца сяброўствам Украіны ў НАТО ў перамовах з Расіяй. А для Расіі гэта азначае матывацыю і далей працягваць свой тэрор. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі ўжо прыляцеў у Вільню, прамовіў на плошчы, і, магчыма, вынікі будуць крыху больш аптымістычныя на месцы. Генеральны сакратар НАТО Ян Столтенберг заявіў, што краіны-чальцы альянсу пагадзіліся, што Украіна стане сябрам НАТО, але пры згодзе ўсіх краінаў-чальцоў ды пры выкананні адпаведных умоваў. Якіх? Чакаем падрабязнасцяў. Першы дзень саміту НАТО завяршаецца, але галоўныя дэкларацыі пачуем ужо заўтра у другі дзень падзеі. Гаспадарства. Выданне для вас правёў Вітаў Ціўчык у сувязі з гібеллю палітзняволенага мастака Алеся Пушкіна. Мы змяняем сетку вяшчання. Ужо зараз, пасля заканчэння студыі Белсат, мы пакажам рэпартаж «Пэнзлі замест аўтаматаў». Памяці Алеся Пушкіна, які заўсёды застанецца з намі, творца, патрыёт,
Пакутнік, яго памяць грукае ў сэрцы беларусаў па справядлівасць.